Звонила Францевна, яе ж дзеці цяпер былі забраўшы на зіму. Знаешь, як она одна старая баба, 85 гадоў уже тоже яны перажываюць, забрали да сябе ў Гродно. Ці знаешь, что было? Францевна приехала, кажа: «Ты ці знаешь, что там рабілася ў этом Гародні?» Яна ж думала, у малой крыше поехаўшы, понимаешь? Якая Аліса гаварыла? Яна нешта кажа, это Аліса, уключи, выключи там телефон ці што. А этенький голос у комнате. Все, баба переживала, тады яны роботы пылесос. Я кажу: «Францу, ну у меня у дзяцей таксама ёсць этой коробочки, ўсё». А яна, знаешь, як старая баба, не знаўшы, не ведаўшы. Ну, то знервавалася, казала, давление поднялось, і тахикардия была, ўсё было. Кажу: «Францу, ну это ж усё, усіх цяпер у хаце тыя і роботы. Яны ж самі нічого не робяць. У посудомоечную машину посуду закинули, на гэту кнопку ціся, ты подлоги мые. Алиса, выключи телевизор». Все, я лежма ляжаць, а потым ідуць у той фітнес-зал, понимаешь, трыбухі ад'еўшы. Дык што ж вы нічога не робіце? Ну, дзіва што.